Вітаю, господарства! У нас новини по-білоруську і без цензури. Розпочинаємо об'єктив. Перше сышоў с президентской дистанции. Если бы действующий президент страны не участвовал в выборах, я бы выиграл выборы у всех, кто там участвует в этой президентской кампании. Тим часом нязменний кандидат демонструє атракціон небаченої щодрості. Есть такие категории людей, которые работу найти не могут сегодня в силу объективных причин. Конечно, таких людей надо поддержать. Росія ўжо не энергетычная звышдзяржава. Конечно, уплыў России снижается. Чаму еўрапейцы могуць атрымаць расійскі газ па нулявым кошце, а Беларусь не менш як за $127. Урад уводзіць рэгуляванне цэнаў, каб упісацца ў запланаваны на гэты год 5% ўзровень інфляцыі. Ці рэальна для выканання гэткая захада? Пра гэта, а таксама пра тое, як у крызісны час захаваць сямейны бюджэт, распавядзе Александр Папко. Урад заморозил цены на послуги адукации, транспорту и сувязі. У параўнанні з мінулым годом они подорожали на 8,5–18%. Некоторые цены, в первую очередь на импорт, временно выросли во время сильного скачка курса валюты. Это было в конце марта, начало апреля. Но сейчас уже валюта дешевеет, и причин для дальнейшего роста цен нету. У гэтым месяцы урад прадказвае зніжэнне цэнаў. Да гэтага можа прывесці падзенне попыту падчас пандэміі COVID-19. Паводле Міністэрства аховы здароўя інфікаваных коронавірусам за сотні паболела на 915 чалавек. Памерлі чацвёра, павялічыўшы спіс ахвяраў да 208. Усяго людзей са станоўчым вынікам тэсту на коронавірус налічваюць 38 059 чалавек. Сярод іх нават будаўнікі беларускай АЭС. На белорусской площадке, этот проект у нас в особом приоритете, зафиксировано около 100 инцидентов, около 100 положительных тестов. Это не только наши работники, но и представители белорусского заказчика. Правда, у Міністэрстве энергетыкі пацвярджаюць толькі 18 выпадкаў інфекцыі. На самой станцыі інфармацыю пра заражэнне працаўнікоў таксама зняпраўджваюць. Я не ведаю, што меў на ўвазе дырэктар такой буйной дзяржаўнай карпорацыі. Таму я не маю ніякай маральнай нагоды каментаваць. Я таксама і прафесійнай нагоды не маю такой, каб яго каментаваць. Тое, што у нас у горадзе есть такія выпадкі зафіксаваны, это я знаю дакладна. Падзенне цэнаў толькі наперадзе, а вось падзенне заробкаў ужо ідзе. У красавіку сярэдні заробак склаў 1193 рублі 18 копеек, што на 20 рублёў менш, як у сакавіку. Дзякуючы ўзмацненню беларускага рубля, заробак у доларах крыху павялічыўся, аднак ён усё роўна трымаецца ніжэй за планку $500. Ці адчулі коронакрызіс звычайныя грамадзяне? Да, тогда был при работе, а без работы. Цены выросли в магазинах, естественно. Даже гречка, это уже известно. Потом различные бытовые товары, даже на одежду немного выросли. Я работаю преподавателем, поэтому нет, на меня это никак не повлияло. Работы меньше стало из-за того, что, допустим, у нас на предприятии не принимают на работу никого. Якую эканамічную стратегію такі час найлепш прыняць звычайнаму грамадзяніну? Избежать любых расходов, которые не относятся к расходам первой необходимости. Не надо бежать в ожидании какой-то девальвации, покупать телевизоры и холодильники. Может быть, даже не надо делать запасы продуктов на месяц, два, три вперед. Те деньги, которые вы потратите на трехмесячные запасы продуктов, может быть, вам понадобится для чего-то более актуального. Нашу эканоміку сёлета чакае самы глыбокі спад за чвэрць стагоддзя, прадказвае Сусветны банк. Валовый внутренний продукт зменшыцца на 4%, а аднаўляцца будзе павольна, тэмпамі каля 1% за год. Александр Папко, Белсад. Еўразвяз сабраў 9,5 мільярдаў еўраў на распрацоўванне вакцыны ад каронавіруснай інфекцыі. Медыкаменты на пастанову еўразвязу маюць быць даступныя ўсім краінам свету, у тым ліку самым бедным. Агулам колькасць зарэгістраваных выпадкаў каронавіруса ў свеце перавысіла 5,5 мільёнаў.
Незважаючи на папярэджанне Сусветнай арганізацыі здароўя пра магчымую другую хвалю захворванняў, у розных краінах змякчаюцца каранцінныя захады. У Японіі адмянілі рэжым надзвычайнай сітуацыі. Чэхія адкрыла межы з Аўстрыяй і Нямецчынай. Уезд дазволілі грамадзянам краіны, а таксама студэнтам з еўразвязу, працаўнікам і тым, хто мае від на жыхарства. Паліцыя будзе праводзіць выбарачны кантроль прыезджых. Заўтра мае адкрыцца мяжа паміж Чэхіяй і Славаччынай. Літва плануе з 1 чэрвеня пачаць чарговы этап змякчэння каранціну, паслабіць абмежаванні на збор групы людзей у грамадскіх месцах, падоўжыць час працы рэстарану і кавярню, а таксама цалкам адкрыць мяжу з Латвіяй. З 1 чэрвеня мае аслабіцца каранцін і ў Вялікай Брытаніі, запрацуюць кірмашы ды аўтасалоны. Пачынаюць дзеяць турыстычныя маршруты. У Італіі запрашаюць турыстаў руіны старажытнага гораду Пампей. Больш як 2 месяцы музей быў зачынены. У Палестыне для наведнікаў адкрылі рэлігійныя святыні ўсіх канфесіяў, між іншага базіліку Божага нараджэння. Святыня дамавіны Гасподняй у Іерусаліме таксама адкрылася, але прыхаджане маюць загадзя ўзгадніць свой візіт. Першы пайшоў. Сергей Гайдукевіч зняў сваю кандыдатуру на карысць Лукашэнкі. Тым часам ініцыятыўныя групы адных прэтэндэнтаў на прэзідэнцтва актыўна збіраюць подпісы, іншых заклікаюць грамадзянаў адмовіцца ад удзелу ў выбарах. Пікеты на сталічных вуліцах наведала Галіна Абакунчык. Собрать 100 тысяч подписаў. Такую задачу маюць кандыдаты на ўдзел у выбарчай гонцы. Ініцыятыўныя групы і самі кандыдаты гэтымі днямі выходзяць на вуліцы, каб іх сабраць альбо заклікаць выбарнікаў не ўдзельнічаць у прэзідэнцкай кампаніі. Былы кіраўнік парку высокіх тэхналогій Валерый Цапкала прыйшоў на свой пікет разам з жонкаю. Кажа, што ініцыятыўная група рашучая сабраць патрэбную колькасць подпісаў, хоць патэнцыйныя кандыдаты ўжо цяпер працуюць у няроўных умовах. Кандидаты все находятся в абсолютно неравных условиях, то есть у кого-то есть административный ресурс, у кого-то есть просто очень большие деньги, а кому-то приходится опираться на энтузиазм людей. Напярэдадні Александр Лукашенко заявіў, што ўжо сабраў за сябе удвая больш за неабходную колькасць подпісаў – 200 тысячаў. Грамадская арганізацыя «Беларусь» записывае ахвотных у былым пісьменніцкім будынку Менскім доме літаратара. Але ажыятажу тут няма. За нашего президента нынешнего Александра Григорьевича Лукашенко. Сколько собрали? Трудно сказать. Пока мы еще не закрывали подписные листы, поэтому сейчас еще не могу сказать точную цифру. Падтрымаць Александра Лукашенко сваімі 30 тысячамі сабраных подпісаў пастанавіў адзін з кандыдатаў на ўдзел у выбарчым працэсе Олег Гайдукевич і зняў сваю кандыдатуру на карысць дзейнага кіраўніка краіны. Это мое право как кандидата принять такое решение. Поэтому сегодня это осознанное решение, которое связано еще с тем, что я пришел в политику не на один день, не на один год и нацелен не только на результат, но и на то, чтобы наша страна действительно становилась лучше. Адмовіцца ўдзелу ў выбарчай кампаніі на вуліцах Менску сёння заклікаў яшчэ адзін магчымы кандыдат Юрий Губарэвіч. Лукашенко мы переживем. Я перакананы. Но падчас эпідэміі каранавіруса нельга праводзіць ніякія выбары. Таму мы патрабуем перанос выбараў на перыяд пасля эпідэміі. Толькі асобныя прэтэндэнты здолеюць зарэгістравацца на далейшы ўдзел у прэзідэнцкай гонцы. Але хада кампаніі будзе залежаць ад сцэнара, напісанага ўладамі, мяркуе адмысловец. Вялікае пытанне, ці захоча Лукашенко гуляць паводле такога тонкага сцэнару а-ля кампанія 2010 сёлета. Магчыма, будзе выбраны нейкі болей лапідарны сцэнар, каб не рызыкаваць, і тады, магчыма, у выбарчым бюлетэні будзе там 3-4 прозвішчы толькі. Перыяд збору подпісаў за рэгістрацыю кандыдатаў на прэзідэнта прадоўжыцца да 19 чэрвеня. Галіна Абакунчык, Белсат. Здымкі сюжэту, пратакол, штраф або арышт. Гэтак выглядае працоўнае жыццё Змітра Лупача. У Шаркаўшчыне суддзя Аксана Табола аштрафавала журналіста на 1080 рублёў за сюжэт пра сітуацыю з каронавірусам у раённым цэнтры. Я сам не хаваўся, таму што это было бессэнсоўна, і так я прыязджаў, пытаўся ў людзей пра сітуацыю з каронавірусам, і нічога ў гэтым супрацьзаконна не бачу. Бачна, што Змітра абралі ўлады як чарговую ахвяру, як гэта, напрыклад, было з Кастусем Жукоўскім, з Вольгай Чайчыц і яе мужам Андрэем Козелам. Хочу сказаць, што Зміцер Малайчынка трымаецца, мы стараемся таксама яго падтрымліваць, але, конечно, цяжка столькі судоў, суды за судамі.
Папярэдні суд над Дмітром Лупачом адбыўся 11 траўня. За стрым сустрэчы з блогерам Сергеем Ціхановскім у Глубокім і супрацу з Белсатам журналіста пакаралі штрафам 1215 рублёў і 10 сотнямі арышту. 3 дні да суда журналіст правёў у ізалятары часовага ўтрымання. Пасля суда Дмітру Лупачу стала кепска, і ён трапіў у рэанімацыю з гіпертанічным крызам. Суд зрабіў адтэрміноўку адбыцця адміністратыўнага пакарання на тыдзень, але ўжо праз дзень пасля выпіскі са шпіталю журналіста выклікалі для адбыцця арышту. Караюць не толькі журналістаў, але і актывістаў. 13 сотняў арышту прызначылі Вользе Мікалайчык за ўдзел у стрыме з Сергеем Ціхановскім. Са словаў Вольгі Мікалайчык, у пратаколе стрым, які адбыўся 27 сакавіка, назвалі масавай акцыяй, а яе арганізатаркаю. Вольга кажа, што на паседжанні яна не з'явілася, бо прымае курс антыбіётыкаў, а ў выпадку арышту хутчэй за ўсё ёй не далі працягнуць прыём лекаў. Газаправод Ямал-Еўропа перастаў пампаваць газ у Нямецчыну. Гэта не аварыя і не рамонт. Расійская сыравіна аказалася непатрэбнай на еўрапейскіх рынках. Трейдеры чакаюць, што напрыканцы месяца па некаторых кантрактах пастаўнік газу нават будзе даплачваць спажыўцу за выбраныя аб'ёмы. Але Беларусь такой сітуацыяй на рынку скарыстацца не зможа. Чаму, распавядзе Ярослаў Сцешак. Еўрапейскі рынок ломіцца ад газавых прапановаў. Сховішчы на 70% поўныя, а яшчэ толькі травень. Прычына – цёплая зіма, сезоннае падзенне попыту на вуглевадароды, памножанае на каранцінныя абмежаванні, а таксама пастаўкі звадкаванага газу танкерамі з Катару, Злучаных Штатаў ды іншых краінаў. Традыцыйную здабычу з газавых радовішчаў спыняць занадта дорага. Таму трейдеры, апытаныя агентствам Reuters, прагназуюць нулявыя або мінусавыя кошты на газ напрыканцы месяца. Уплыў России снижается з-за дыверсіфікацыі, з-за таго, што пэўную небяспеку ад гэтага самага аднога вельмі нетрывалага, вельмі непрадказальнага, вельмі такога нестандартнага пастаўшчыка Еўропа бачыць, адчувае, і яна, канешне, імкнецца мець нейкую абарону ад Расіі. Пасля газавых войнаў то з Украінаю, то з Беларуссю расійскі дзяржаўны манапаліст «Газпром» адчувае мноства праблемаў. Недабудаваны трубаправод у Нямецчыну праз Балтыйскае мора, Nord Stream 2, трапіў і пад амерыканскія санкцыі, і пад дырэктыву Еўразвязу, якая забараняе уладальніку трубы быць адзіным, хто ёй карыстаецца. Краіны Еўропы адна за адной інвестуюць у альтэрнатыўныя крыніцы сыравіны. Напрыклад, Польшча пасля будаўніцтва тэрміналу для звадкаванага газу удзельнічае ў праекце «Baltic Pipe», трубаправодзе з Нарвегіі праз Данію, у тым ліку, каб прадаваць газ суседзям. Калі казаць пра поўную дыверсіфікацыю паставак газу ў Польшчу, пра поўную незалежнасць Польшчы як спажыўца ад Расіі, то гэта кантрольная кропка на шляху да незалежнасці. Але Менск доступам да свабоднага рынку скарыстацца не можа. Беларускую частку трубаправода «Белтрансгаз» Александр Лукашенко прадаў Расіі. Іншых пастаўшчыкоў пакуль няма. Парадаксальна, але расійскі газ цяпер таннейшы для Нямецчыны, чым для Беларусі. З Масквой падпісаны гадавы кантракт па кошце $127 за 1000 кубаметраў. Расійскі міністр энергетыкі ў канцы красавіка заявіў, што перагляду кошту не будзе. Для параўнання, у пятніцу на галандскім газавым хабе TTF 1000 кубаметраў газу прадавалі на $100 танней. Мы прадалі толькі магістральны газапровод. Вся іншая газавая сістэма Беларусі належыць Беларусі. І нават да ключавых спажыўцоў газапровады яны належаць нам, да ТЭЦаў, да Гродна-Азота. І гэта дае пэўныя магчымасці ўплываць і на спажыванне, і пэўныя магчымасці для альтэрнатыўных паставак. Мы, у прынцыпе, можам адключыць гэтую сістэму ад сістэмы Ямал-Еўропа, але тэхнічна гэта досыць складана. Гэта патрабуе пэўных укладанняў і, самае галоўнае, гэта патрабуе часу. Ёсць і іншыя варыянты нерасійскіх паставак. Гэта так званыя своп-здзелкі. Гэта, каб патлумачыць, проста умоўна кажучы, Беларусь купляе пэўны аб'ём газа в Польшы. Напрыклад, праз LNG-тэрмінал. Гэты газ знаходзіцца на польскай тэрыторыі. Далей дамаўляюцца з Расійскай Федэрацыяй
Пра так званую своп-схему, што беларускі газ ідзе, напрыклад, нямецкім спажыўцам з тэрыторыі Польшы, а Беларусь на мяжы з Расіяй забірае гэты газ. Але нават так Беларусь мусіць істотна даплочваць «Газпрому», падкрэслівае Ігор Тышкевіч. Адпаведна з усё тым жа кантрактам аб продажы кампаніі «Белтрансгаз». Ярослав Стешык, Белсат. Кожны ахвотны мог стаць уладальнікам сапраўднага палацу. Але толькі цяпер знайшоўся пакупнік гарадзенскага палацу Чацвярцінскіх. Хто гэта і дзеля чаго гэтая асоба здзейснила пакупку, на якую некалькі гадоў ніхто не мог наважыцца, распавядзе Мікола Дзямідаў. Гарадзенскі палац Чацвярцінскіх пуставаў 6 гадоў і ў выніку знайшоў уладальнікаў. Будынак першай медычнай акадэміі ў Беларусі быў пабудаваны напрыканцы 1770-х гадоў. Пазней стаў палацам, а апошнімі гадамі там размяшчалася вайсковая камендатура. Год таму будынкам моцна зацікавіўся вядомы расійскі музыка Андрэй Разін, але так і не набыў. У выніку палац купіў уладальнік гарадзенскага парку атракцыёнаў за 1 690 беларускіх рублёў. Не кожны інвестор будзе ўкладаць свае грошы ў будынак, які зараз разбураецца і ў які трэба найбольш сродкаў укласці на аднаўленне, чым пабудаваць занова, напрыклад. Уладальнік хоча зрабіць у былым палацы месца прыцягнення моладзі. Згодна з заканадаўствам, пакупнік мусіць адрамантаваць або рэканструяваць будынак і ўвесці яго ў эксплуатацыю цягам 4 гадоў. І вось у выкарыстанні гэтага закона, канешне, шматлікія будучыя уладальнікі ці патэнцыйныя уладальнікі могуць сутыкнуцца з вялікай колькасцю праблемаў. Вось. І хутчэй за ўсё, што яны не хочуць звязвацца з гісторыка-культурнымі каштоўнасцямі, потому што гэта вялікая адказнасць. Сёлета ў сакавіку на аўкцыёне прадалі яшчэ адзін старадаўні гарадзенскі аб'ект – будынак піўзаводу. Пажар 2017 года, што знішчыў паддашша, зрабіў яго менш прывабным для інвестараў. Комплекс будынкаў набыла кампанія МБА Інвестмент за 1 250 000 рублёў. Цяпер ідзе даследаванне комплексу. Гаспадарчыя пабудовы, якія не ўяўляюць гісторыка-культурнай каштоўнасці, плануюць знесці. Комплекс жа збіраюцца аднавіць ды выкарыстоўваць у турыстычным бізнесе. Гэтыя будынкі, кварталы не змяняліся, захавалі свой знешні воблік на працягу дзесяцігоддзяў, часам стагоддзяў. Гэта тое, што, можна сказаць, подых гісторыі. Яны утвараюць гарадскую прастору, непаўторную аўру горада і фактычна з'яўляюцца горадам. Гаспадароў яшчэ не знайшлі будынкі па адрасе Васілька 8, дзе апошнім часам была больніца, і драўляныя дамы па вуліцы Міцкевіча 7 і 9. Яшчэ год таму гарадзенскія ўлады разглядалі магчымасць знесці унікальныя дамы. Аднак гарадзенцам удалося іх адстаяць. Найбліжэйшы аўкцыён для продажу гэтых будынкаў мае адбыцца 11 чэрвеня. Мікола Дзімідаў, Белсат. Расійскі прэзідэнт Владзімір Пуцін абвесціў дату параду перамогі – 24 чэрвеня. А тым часам Італія вырашыла сёлета абысціся без пампезных парадаў. Італьянцы прыдумалі, як інакш адзначыць галоўнае свята дзяржавы. Італьянскі трыкалор сімвалічна абдыме ўсю краіну. Кульмінацыя чакаецца ў Рыме 2 чэрвеня, у дзень Італьянскай рэспублікі. Першы дзень абдымкаў у нашым сюжэце без каментара. Беларускія сіноптыкі выступілі з аператыўным папярэджаннем аб неспрыяльнай метэаралагічнай з'яве. Заўтра чакаюцца навальніцы. Ратавальнікі рэкамендуюць зачыніць вокны, трымацца далей ад электраправодкі, адключыць электрапрылады ды не хавацца пад высокімі дрэвамі. Тэмпературныя паказнікі пабачым ужо зараз на нашай мапе надвор'я. На гэтым развітваюся. Бывайце шчаслівыя, беражыце сябе і сваіх блізкіх.